калі мы выкарыстоўваем той ці іншым сімвал, мы прынамсі павінны ведаць, што знаходзіцца за ім. А ведаючы гэта, мы зразумеем, чаму ў 1995 годзе большасць грамадзянаў Беларусі на той момант на рэферэндуме прагаласавала за змену сімвалаў, якія былі дзяржаўнымі з 91 па 95 год. Па адной простой прычыне. У многіх на той момант была свая асабістая жывая памяць. Трэба памятаць, што для беларусаў вайна – гэта калектыўная траўма. Ну і будзем памятаць, што носьбіты гэтых каштоўнасцяў і ідэй, пра якія мы казалі ў час, от беларусаў, якія супрацоўнічалі са зброяй ў руках на баку немцаў па розных падлікаў, ад 30 до 54 тысяч. Калі не памыляюся, партызанаў толькі 300 тысяч, ну, і рэзерв 400. Афіцыйна лічба 373 942 чалавекі, ну там, да. 374 тысячы партызан, 70 тысяч падпольшчыкаў, 400 тысяч рэзерв. І ўсе гісторыкі, якія займаліся праблематыкай. І гэта не ўлічваючы фронтавікоў. Гэта без фронтавікоў. Дарэчы, беларусы 1 300 000 тысяч. Прычым в адзін голас на ўсіх фронтах беларускай, на ўсіх фронтах Вялікай Айчыннай вайны адзначалі устойлівасць беларусаў. Да. Сярод нас мінімальная колькасць дэзерціраў была і максімальная колькасць кавалераў поўных ордэнаў славы і герояў Савецкага Саюза. Калі казаць пра акупацыю, то нам ёсць чым ганарыцца, і гэта не ўдзел у калабарацыянісцкіх фармаваннях і ў знішчэнні сваіх жа суседзяў і знішчэнні сваіх супляменнікаў. Гэта партызанскі рух, якога які, ну, аналагі хіба што Югаславія і, ну, Грэцыя, і Грэцыя, Крыць, тое ж самае. І ўсё на гэтым. Гэта першы момант, і другі момант, это, канешна, беларусы прадэманстравалі сваю вселенскасць, людскасць і хрысціянскасць, ратуючы ў тым ліку насельніцтва, якое колькасць праведнікаў міра сярод беларусаў, тых, хто ратаваў яўрэяў, таксама вельмі вялікая. Паэтаму, выбіраючы той ці іншы сімвал, падымаючы той ці іншы сцяг, дэкларуючы яму вернасць, мы павінны ведаць, што за гэтым сімвалам ёсць. Да, чырвона-зялёны створаны ў 1951 годзе. Першы варыянт. Но мы можам сказаць толькі адно, што гэта сцяг, пад якім рэальна было пабудавана спачатку пад чырвоным, потым пад чырвона-зялёным з арнаментам БССР, Рэспубліка Беларусь з'яўляецца пераемніцай гэтай гісторыі, гэтай традыцыі. І самае важнае, што на гэтым сцягу няма беларускай крыві.